Краса жанчыны для душы натхненне, і нельга не спаткацца з ёю зноў. Бярэ ў палон у адзінае імгненне, назва паланення ёсць любоў. Прырода беларуская цудоўна. Лугі ў расе, азёры і лясы, ды прыгажосць жанчын мілей усё роўна. Няма на свеце больш такой красы. Дарагое імя, свеціць, як сонца ад самай калыскі. Вобраз любімы, родны і блізкі. Маміна імя самае лепшае. Маміна слова найдаражэйшае. Мама, матуля, чароўнае слова. Песень ласкавая гучыць на ўсіх мовах. Будзь верным, добрым сынам. Раней за ўсіх яна ўстае, пазней за ўсіх кладзецца. Яна жыве, яна пяе, і дзецям лепш пяецца. Ты рос, як цёплы каласок пры месяцы і зорах. Пачуеш, мілая, сынок, хоць будзе і за 40. За словом маці ў свет прыйшлі, маленства, мара, мова, і мір, і мужнасць на зямлі, жыцця твайго аснова. Каб не тужыла па начах і падрастай на ўцеху, хай будзе ў матчыных вачах побольше скрынак смеху. Ты не шкадуй ласкавых слоў для роднай, для адзінай, адказвай маці на любоў, будь верным, добрым сынам. Бабулечка, бабулька, люблю твае казкі, цішэю і святлею ад слоў тваіх і ласкі. Мяне ты называеш роднаю салоўкаю, а я цябе, бабулька, заву сваёй сяброўкаю. Табе дарую ружы, частую смачнай кавай. Я вырасці жадаю, такой, як ты, ласкавай. Бабулечка, бабулька, павер, на ўсёй планеце дабрэй, чым ты, нікога няма на цэлым свеце. Ёсць у кожнага, вядома, слова найласкавае. Дома, донечка, ты дома, кліче Слава з Клавою. Хто малых да сэрца туліць, для жыцця прывучвае? Томачка, імя бабулі, мілая, пявучая. Так яе назвалі ўнукі, родную, пяшчотную. У блакітных жылках рукі вечна за работаю. І пад снегам, і пад громам, гоман, гоман ля дзвярэй. Тома, Томачка, ты дома, не сумуй і не хварэй. У Беларусі шмат дароў, але галоўна з іх жанчына. Яна палёў і ніў краса, сінь васількоў і траў духмяных, яе пшанічная каса, узор палотнаў палатняных і сімвал малёўных карцін, людзей вялікіх і натхнённых, як твару сетачка маршчын, а дум і клопатаў штодзённых. Яна ўстойліва нясе сваю таленавітасць працы, выконвае заданні ўсе і кусіцца ад шчасця ў танцы. І захавальнік ачага, паўночных зорак у небе ззянне, яшчэ сям'і сваю слуга і ўзор бязмежнага кахання, краіны гонар і мастак, дзяцей заданняў выканаўца і непаўторная ежа смак, заслуга яе чулых пальцаў, жыццёвы сэнс і моц ядра, часцінка дзён светабудовы, грамадскі дзеяч і сястра, і перамог вянок лаўровы. Маці — гэта пачатак усіх пачаткаў. Яна сама жыццё, яна сама Беларусь. У маці няма чужых дзяцей, як няма ў радзімы чужых людзей. Жаночае сэрца — гэта акіян міласерднасці, на якім трымаецца свет. Там, дзе жанчына, там заўсёды святло, бо яна не толькі дае жыццё, але і асвятляе яго сваёй любоўю.